Прывітанне, мае дарагія сябры! Працягваем знаёміцца з казкамі Алены Масла. Наступная казка «Воблачка». Жыло-было воблачка. Усё цікавіла яго, і адкуль сонейка ўзыходзіць, і куды спаць кладзецца, і чаму неба сіняе, а лес зялёны. Чаму яны, воблакі, плаваюць у небе, а істоты, якія завуцца людзьмі, ходзяць па зямлі. «Мама, а ты возьмеш мяне з сабой у Афрыку?» — часта пыталася малое ў маці. «Вазьму, толькі падрастай, будзь паслухмяным». І воблачка расло. З цікавасцю слухала расказы маці пра сваіх родзічаў, якіх яшчэ мала ведала, пра навальнічныя хмары, начныя і ранішнія. На савеце белых хмар дня, стаіўшы дыханне, слухала пра розныя невядомыя землі. «Як цікава жыць», — думала воблачка. Хутка яно пайшло ў школу. Так-так, не здзіўляйцеся, хмары таксама ў школу ходзяць. Там паважаная настаўніца з прыгожай белай шапкай валасоў у доўгай з блакітнымі гузікамі сукенцы вучыла іх, малых хмарак, складанай навуцы, дзе і калі паіць зямлю вадой, каб яе хапіла раслінам. Хутка стала воблачку мала таго, што расказвала яму маці, што чула на савеце воблакаў. «Мамачка, давай паплывём з табой куды-небудзь», — прасілася яно. «Любая ты маё, пачакай трошкі», — адказвала маці. «Шмат працы ў мяне цяпер. Сонейка высушыла лугі і палі, просяць яны дапамогі, трэба напаіць іх». «Тады пусці мяне адно». «Маленькая ты яшчэ, заблудзішся, загінеш». Не падабалася гэта воблачку. Яно сябе даўно лічыла вялікім, і калі маці нагадвала пра ўзрост, яно надзімала вусны і адплывала ў бок, а пасля скардзілася сяброўцы. «Больш не магу я жыць у няволі. Маці мая нічога не дазваляе, і туды не плыві, і гэтага нельга. Свет мне зрабіўся нямілы. Уцяку». І вось аднойчы, калі ўсе, напрацаваўшыся, спалі, воблачка ціхенька адплыло ад дому і паімчала па небе. Які прастор, якая прыгажосць! Зорачкі іскрынкамі ў небе рассыпаліся, любавалася воблачка. І галоўнае, ніхто не бурчыць, не трымае ля сваёй спадніцы. Так дзень за днём, ноч за ноччу плыло па небе воблачка. Радавала яго і сонейка, і шчабятанне птушак, якія лёталі ў блакітнай вышыні. Аднойчы яно нават начавала на ражку серпіка месяца. «Вось будуць мне сяброўкі зайздросціць», — ганарліва думала яно. А маці хмара тым часам не магла знайсці сабе месца, не ведаючы, дзе шукаць сваё дзіця. Ніхто нічога пра воблачка не ведаў. Так далёка адплыло яно ад дома. Плакала, плакала маці ад гора, пакуль зусім не сцякла на зямлю. А воблачка бесклапотна гуляла па небе. Усё было добра, але аднойчы загрукатаў злосны гром. Неба шпурнула тысячы маланак у бараду старому задзіру ветру. І тут пачалося такое. Вецер налятаў на маланкі. Яны ж у адказ лупцавалі яго сваімі гарачымі бізунамі. І вецер шалёна гнаўся за гарэзамі, а разам з ім ляцела і воблачка. Так няўтульна было яму, так страшна. «Мамачка!» — закрычала яно, упершыню успомніўшы пра яе. І воблачку раптам так захацелася апынуцца дома, прытуліцца да матулінага пляча і пачуць: «Маленькая ты маё». «Вецер, не гані мяне, адпусці», — прасіла воблачка. Ды хіба мог нешта пачуць вецер у такой шалёнай пагоні? І ляцеў ён наўздагон за маланкамі, цягнучы за сабой воблачка. «Што ты, малеча, тут поўзаеш?» — раптам сярдзіта зашипела велізарная зломаная маланка. Крывуля схапіла яго сваёй вогненнай лапай і адкінула далёка ў бок. Тут было утульна і зацішна. Крыху аддыхаўшыся, воблачка агледзелася. Дык гэта ж яе родныя мясціны, хутчэй дадому. І воблачка, забыўшыся на ўсе нягоды, кінулася да хаты. Нецярпліва пастукала ў дзверы, потым у вокны, але ніхто яму не адказаў. Напэўна, мама на працы. Яна хутка вернецца, супакойвала сябе растрывожанае воблачка. Паўз яго праплывала старая бабуля Хмара. «Ну што, з'явілася?» — дакорліва паківала яна галавой. «Ад смутку па табе загінула твая маці». «Мама, матуля!» — загаласіла воблачка, уражаная такой страшнай навіной. Ды не адказала яму прыветным словам бяздонная вышыня. Пустым, пахмурным стала некалі прыветнае, блакітнае неба. Вось такая сумная, мудрая казка. Да пабачэння, сябры, поспехаў вам!